оранжевую. А я тады жовтенькую. Добре. Даю команду на старт. Давай. 3, 2, 1. Доброго ранку усім! О, салютик. Привітання, Маргоша. Яна зараз не просто Маргоша, бачиш? А хто? Я почтальйон. Кася правильно каже. Ось вам лист від глядача принесла. Там ускочите. Ой, а можна без гэтага? У нас тут аўтагонкі, між іншым. Не, тільки коли поскачете. Ты не хочу я скакать? Ну, Лесик, давай подыграем Маргоше. Это ж весело. А веселей. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Ну все, хопить, давай лист худшей. Лесик, ты что, соромишься? Ну так, боюсь выступать. А вы хіба ні? А чего соромиться? Усе свои. І ўсё роўна неяк няёмка танцаваць на публіцы. Ну, добре, не буду вас больше примушать. Вось ваш лист, читайте. Ага. Ага. Читай. А можа ты? Не, давай ты. Ну добра. Добрага ранку, Кася, Лесик і Марго. Піша вам ваш сябар Ігор з горада Жлобіна. Привитание, Игорь. Привітанне. Вельми рады, что ты написал нам. Так, Ну, читай далей. ага, у мяне ёсць одна праблема. Якая? Я вельмі баюся выступаць на сцэне. О, Як и ты, Лесик. зусім як ты. Ага, Ігор, ти не один такі. І вось што ён піша яшчэ. Таму я вас прашу дапамагчы мне адолець гэты страх. Бо хутка ў нашым садку ранішнік, і я павінен чытаць верш. Але ад страху магу забыць усе словы, хоць ведаю іх на зубок. Трэба дапамагчы хлопчыку, як вы лічыце? Вядома, трэба. А ты, Лесик, як самы сарамлівы, будзеш галоўнай дзеючай асобай нашага уроку смеласці. Я згодны. Мне таксама не пашкодзіць патрэніраваць сваю рашучасць. Ура! З чаго пачнем? А, Марго? У мяне есть план. Але пакуль мы будем рыхтавацца, гледачы няхай мультик паглядзяць. Сябры, нагадываю, мы атрымалі ліст ад аднаго нашага гледача. Яго імя Ігор. Ён вельмі баіцца выступаць перад публікай, таму папрасіў навучыць адольваць свой страх. Лесик, які таксама саромеецца, будзе паказваць, як это зрабіць. Шановная публіка, зараз перад вами выступіць знакаміты артыст Лесик. Сустракайце! А дзе ён? Не ведаю. Лесик, а ты дзе? Вось ты дзе. Выходь, цябе гледачы чакаюць. Не выйду. Баішся? Баюся. А можна я адсюль верш прачытаю? Зайку скинули с канапы, оторвали зайку лапу. Не, так не лічыцца. Лесик, мы ж дамаўляліся. Ну, ты выходишь, смело читаешь верш. Сказать легко, а зрабіць цяжка. Не выйду. Тады паспрабуем інакш. Ага. Шановная публіка, зараз перад вами выступіць сапраўдны супергерой. Сустракайце! Дык я пачынаю? Просим! Зайку скинули с канапы, оторвали зайку лапу. Я яго адрамантую і цукеркай пачастую. Ай, браво! Атрымалася. Калі я перапрануўся, мой страх некуды знік. Але чаму? Бо табе дапамог супергеройскі касцюм. А супергероі нічога не баяцца. Ага, у ім я магу выступаць і выступаць. Ігор, а можа і табе такі прыёмчык паспрабаваць? Спачатку дома, перад роднымі, можна яшчэ і сяброў з двара паклікаць. Чым болей будзе гледачоў, тым лягчэй табе будзе потым выступаць на сцэне. А калі зусім перастанеш баяцца, можна і без касцюму паспрабаваць. Ну, Лесик? Так.
Ну, паспрабуй цяпер. Ну, добре. Зайку скинули з канапи, оторвали зайку лапу. Я його адрамантую і цукеркой почастую. Бачиш, Ігор, у Лесіка усё атрымалася. Мы і табе жадаем паспяховага выступлення. Абавязкова напиши нам, як усё пройдзе. Мы будзем чакаць. А зараз для цябе і для ўсіх нашых гледачоў мультфільм. Маргоша побегла па школьны заплечнік. Давай пакуль далей з машынкай гуляць. Яшчэ чаго? Буду я такім глупствам займацца. Чаму глупствам? Ты ж раней гуляла і табе падабалася. Гэта раней. А цяпер я толькі сур'ёзнымі справамі займацца буду, вось. А чаму так? Бо я вырашыла стаць дарослай. Ого! Вось так адразу? І ты думаеш, у цябе атрымаецца? А чаму не? Галоўнае рабіць усё, як самой хочацца, не саступаць нікому. Гэта і ёсць, па-твойму, быць дарослым? Так, галоўнае упартасці паболей, так усе робяць. І чым жа ты, дарослая Кася, будзеш займацца, калі гуляць болей не хочаш? Ну, ці мала розных важных спраў. Буду на працу хадзіць. Ха, на якую працу? Ну, машыны рамантаваць, напрыклад. Сатачныя? Не, сапраўдныя. А ты умееш? Навучуся, што тут умець. Раз, два і гатова. Думаеш? Тады для пачатку патрэніруйся ўсё ж на цацачных. Вось, калі ласка, адрамантуй. Тут кола якраз адвальваецца. Няма чаго рабіць. Так, што тут у нас? А ты сам займайся чым-небудзь. Ну, добра. Пачытаю тады. Што з ёю рабіць? Не ведаю. Але сазнавацца нельга. Так, з чаго пачаць? Эй, Кася, ты як? Адрамантавала машынку? Не перашкаджай, я думаю. Можа дапамагчы? Не! Зараз усё будзе. Майстар за справай, так, зараз. Ай! О, яна яшчэ болей разламалася. Ау! Я так і хацела. Правда? Ага, Чаму? бо цяпер лягчэй яе будзе складваць. Ага, з такіх дробных кавалачкаў наўрад ці. Прызнавайся, зноў упарцішся. Ага, бо я ж цяпер вялікая. А вось каб ты проста дапамогі папрасіла, ўсё было добра. Але хіба дарослыя просяць дапамогі? Заўсёды, калі нечага не ведаюць, пытаюць параду ў іншых. Праўда? І не саромеюцца? Не, бо ўсё ўмець і ведаць ніхто не можа. Нават самыя дарослыя з самых дарослых. Але ў чым жа тады сакрэт даросласці? У адказнасці. Дарослы будзе рабіць так, як лепей для іншых, а не як яму хочацца. Таму, Кася, трэніруй лепей адказнасць, а не упартасць. Эх, выходзіць, я яшчэ не зусім дарослая. І што? Я таксама. І нашы гледачы. Прапаную не спяшацца. Будзем паступова разам расці, разумнець, і ўсё прыйдзе. Сапраўды. А на што спяшацца? Пакуль мы маленькія, можна ж гуляць у волю. О, мульцік пачынаецца. Ці ты ўсё яшчэ вельмі сур'ёзнае, каб яго глядзець? Я? Ну не, мульцікі я ніколі не разлюблю, нават калі сапраўды вырасту. О, Маргоша вяртаецца. Ага. А вось і я. Заплечнік забрала, бо адразу пасля праграмы мне на заняткі. А вы тут сябе добра паводзілі? Добра. І ні разу не пасварыліся? Не. Якія малайцы. Ну, вось вам тады па цукерцы. Ух ты, дзякуй! Дзякуй, Маргоша. А вы да заняткаў гатовыя? Так, засталося толькі з гледачамі развітацца і можна ісці. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Мы, як заўсёды, сустрэнемся зранку. У нашым добраранку!